І YouTube-гледачы. Пасля перапынку 2 тыдні вітаем вас у эфіры праграмы Кодэкс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Як вы можете заўважыць, у нас трошачку змяніўся час, калі мы выходзім у эфір. Цяпер гэта ўжо 17 гадзін, а не 16, але ў прынцыпе пакінулі гэта па аўторках. Звязана гэта так з маім асабістым працоўным графікам. Нешта ўжо я так ніяк не магу прыязджаць на 16, на жаль. Спадзяюся, гэта не выклікае нейкіх асаблівых перашкод для нашых гледачоў, слухачоў. Ну, а мы пачнем сёння з адказаў на пытанне. Ой, іх у нас насамрэч запасілася вельмі шмат, і дай Божа, каб мы змаглі перайсці потым з пытанняў да, скажем так, да іншых тэм. Так, значыць, пачынаем. Пытанні, якія нам даслалі, але спачатку, можа быць, хай вас прывітае ксёндз Дмітрый, ясная справа. Пахвалены Ісус Христос, шчыра ўсіх вітаю пасля невялічкага перапынку, але такое жыццё прыходзіцца часамі. Дзесьці выехаць, дзесьці штосьці іншае справы рабіць, але дзякуй Богу, сустракаемся. Так, ужо вялікі пост перайшоў за палову, значыць. Так, ужо нядзеля літары была пазаўчора. Як яна называецца? Літары. Літары? Так, радуйцеся, узвесяліцеся. Менавіта таму там выкарыстоўваецца ружовы арнат. Так. Так, 2 разы ў год. Гэта вельмі цікава і прыгожа. І, ў прынцыпе, якраз каля літургічных пытанняў мы і пачнем. Недаўна дзяржаўны сакратарыят апостальскай сталіцы з нейкіх прычын, не ведаем, з якіх, а гэта і не так важна, ён, што называецца, у базіліцы Святога Петра ёсць шмат бакавых алтароў, тых, хто не быў, тым распавяду. І, так, як бы было заўсёды, што ксёндз, які здзяйсняе туды паломніцтва, мог адслужыць там імшу прыватную, скажем так, мог прыватна адслужыць яе, але дзяржсакратарыят, ён з нейкіх прычын гэта зараз забараніў, не ведаем, часова ці не, і цяпер імшу прыватную там служыць нельга, але можна служыць імшу канцэлебрацыі, калі, я так разумею, збіраецца многа святароў. Не ведаю, можа быць, да гэтага неяк спрычыніўся каранавірус, можа яшчэ штосьці, але гэта далёка не ўсім людзям спадабалася, бо лічыцца, што гэта такая вельмі пабожная старая практыка адслужыць імшу, калі ты дайшоў да базілікі Святога Петра адкульсьці. І вось узнікае такое агульнакананічнае пытанне. Базіліка Святога Петра. Гэта ж які ў яе кананічны статус, як не парадаксальна, таму што гучыць глупа, але ўсё ж такі, так? Гэта ж базіліка Святога Петра. Яна асобная. Асобная базіліка Святога Петра, якая знаходіцца адна з 4 ватыканскіх базілік. Вось яна не з'яўляецца кафедрай біскупа Рыма, як мы ведаем, бо ўсё-такі латаранская базіліка з'яўляецца катэдрай. Вось. Але, канешне, касцёл для усяго хрысціянскага свету вельмі важны. Канешне, там ідуць шмат паломніцтваў, як мы ведаем, там таксама знаходзяцца магілы шматлікіх пантыфікаў, але таксама святога нашай зямлі, як мы ведаем. Язафата Кунцевіча. Вось аднаго не папы, які там ляжыць. Толькі ён? Таму для нас, беларусаў, гэта базіліка, напэўна, вельмі важная з'яўляецца. Вось таму натуральна, што там цяпер адбываецца ўсе найважнейшыя цырымоніі літургічна звязаны са служэннем пантыфіка. Усё-такі папа намнога часцей служыць у базіліцы Святога Петра, чым у сваёй катэдры, у базіліцы Святога Яна на Латаране. Вось, так гістарычна склалася. А латаранская базіліка называецца базіліка Святога Яна? Так. Цікава. А хацеў спытаць, значыць, Кунцевіч гэта адзіны не пантыфік, хто пахаваны? Не скажу на 100%, наколькі я ведаю, так. Але, скажем так, нават калі вы памыляецеся, то адзін з нямногіх. Вельмі важна. Класна. Але гэта ж не парафіяльны касцёл ніякім разам, базіліка Святога Петра. Ці парафіяльны? Ёсць там пробашч? Ёсць пробашч. Ці, можа, рэктар, не буду казаць, не ведаю. Ясна. Але як рэгулююцца набажэнствы там,
гэта даволі цікава. Ну, напэўна, там ёсць, скажу, такое пытанне трошкі нечаканае. Вось, напэўна, такога, як у кожным касцёле, скажем так, ці то парафіяльны, ці то рэктаральны, бо ён або парафіяльны, або рэктаральны, вось, ёсць пэўныя правілы, да, калі, якім чынам цэлебруюцца святыя імшы. Да, калі мы берем звычайны касцёл, ну, часцей за ўсё, там ёсць святая імша, там раз в дзень, 2 разы ў дзень, можа, 10 раз у тыдзень, па-рознаму гэта бывае. Вось. Але калі і такі невялічы касцёл прыедзе якая-небудзь пілігрымка, напэўна, і пробаш будзе на месцы, там быў неяк праз тэлефон дамовіцца з пробашчам, ніколі няма праблемы аслужыць яшчэ дадатковую святую імшу. А гэта вельмі важнае пытанне, якое пераносіць нас з далёкіх ад Беларусі мясцін, ад Рыма у такое больш простае вымярэнне. Цяпер, можа, падчас каранавіруснай пандэміі, калі ўсё зачынена, то пытанне пілігрымак не надта актуальнае, але вось раней магла ж адбыцца такая сітуацыя, што вы, напрыклад, як пробач з арганізаванай групай паломнікаў, пілігрымаў, едзеце ў нейкае месца, і можа штосьці здарыцца ў дарозе, там ці умовы надвор'я, ці штосьці з аўтобусам, ці яшчэ нешта. І неяк так яно атрымалася, што вы апынуліся ў тым горадзе, дзе не планавалі быць, і там ёсць касцёл, і вы хочаце адслужыць імшу для людзей у касцёле, ну, каб все было пабожна, належна. Як вам гэта зрабіць? Вы, можа быць, гэтага пробашча-то і не ведаеце ўвогуле, ну, але там на касцёле вісіць яго, скажем так, нумар тэлефона. Вось, ну, ці можна гэта рабіць? Ці ўжо ўсё, калі такая сітуацыя адбылася, ну, тады нельга служыць імшу. Як яно рахуецца правам? Рыбак рыбака видзіць здалека, таму, калі, напэўна, ну, станецца штосьці надзвычайнае, напэўна, калі звярнуўся да пробашча, ну, конечно, ўсё будзе ад таго пробашча залежыць. Вось, але права гаворыць там, хаця асабіста я могу быць незнаны пробашч або рэктару касцёла, вось, але калі я пакажу там дакумент аб тым, што я святар, вось, ну і часцей за ўсё, калі з групай паломнікаў прыязджае чалавек у сутане, звычайна ты святар, там можа, конечно, прадставіць сітуацыю, што не святар, вось, ну, але ён, ну, скажем, не можа мяне не дапусціць да алтара цэлебраваць святую. Нават так, ён не можа перашкодзіць вам. Так. А якія пасведчанні? Я не пра тыя, якія дзяржаўныя выдае упаўнаважаны па справах рэлігіі, духавенства, а пра нейкія ўнутраныя, яны ж існуюць? Ну, тоже дзяржаўна у Беларусі для грамадзян Беларусі нічога не выдае. Таму. Это толькі замежным выдае. Так, толькі замежным, называная спраўка, там эта спраўка, яна для пробашча, для мясцовага біскупа абсалютна нічога не вартая. Груба кажучы, гэта мясцовы дакумент ад свайго, ён называецца простонародзе цэлебрэт. Вось, гэта дакумент, які дае мясцовыя ардынарыі, святара, ардынары месца інкардынацыі. Вось аб тым, што гэты чалавек сапраўды з'яўляецца святаром, не мае ніякіх кананічных пакаранняў, можа служыць сакраменты, мае дазвол на споведь і гэтак далей. Вось, то есть, паказваючы дакумент, у прынцыпе, ўсюды ва ўсім свеце можа канцэлебраваць святую імшу альбо цэлебраваць. Ён аформлены на латыні, хутчэй за ўсё? Ну, ёсць цяпер много варыянтаў. Вось, ёсць беларуска-італьянскі, беларуска-ангельскі варыянт. Але звычайна на дзвюхмоўныя. Ну так, то есть нейкая з мовы універсальных ёсць, альбо англійская, альбо італьянская, можа лацінская. Гэта паперка ці нейкая кніжачка? Цяпер у большасці это пластикавая картка. Цікава. У нас, ну, может быть, покажете як-небудзь, калі у вас ёсць? З сабой не важу, на Раду Марыі будуць не спрашваць. На Раду Марыі это не, але цікава. Просто, ну, гэта ж важнае пытанне, таму што мы ведаем, што на вялікі жаль не ўсе супольнасці, якія знешне могуць звычайным людзям нагадваць каталіцкімі, з'яўляюцца каталіцкімі. Напрыклад, ну, нейкі пробаш павінен пераканацца, што вы, напрыклад, не старакаталіцкі святар, які, хаця і мае сапраўдную хератонію, там ёсць да іх пытанні з пункту гледжання прыняцця праўды ў веры, і, значыць, іх, ну, нельга дапускаць да цэлебрацыі імшы. Значыць, гэта так робіцца, і адмовіць, у прынцыпе, нельга ў нармальнай сітуацыі. Дзякую, шчыра, цікавае пытанне. Другое пытанне даслаў нам адзін наш слухач рэгулярны, які любіць сам пачытаць кодэкс. Ён знайшоў там канон, які забараняе, прычым так досыць прамым тэкстам, пахаванне на тэрыторыі храмаў, у саміх храмах людзей, значыць, акрамя, ну, каго, біскупа і святых, хаця святыя там не згадваюцца, але святы гэта не зусім пахаванне, гэта адразу мошча, рэліквія і пайшло-паехала. Вось, акрамя біскупаў. І ён пытаецца, а як жа
Эдвард Вайніловіч і Гай Пікарда ў чырвоным касцёле і Магдалена Радзівіл у касцёле Найсвяцейшай Тройцы ў Мінску. Цікавае пытанне. Пытанне цікавае, толькі трэба, наколькі там адбылося поўнае пахаванне. Я просто не ведаю зноў-такі. Ну, раскажыце, у прынцыпе, Не, тады. у прынцыпе, да, у прынцыпе новы кодекс ён забараняе. Ён забараняе пахаванне ў касцёле любых асобаў, акрамя біскупаў. Так, біскуп можа пахаваны быць, дэцызіяльны біскуп можа быць пахаваны ў сваім катэдральным касцёле. Вось, напэўна, калі браць гісторыю старога права, кодекс 17 года, магчыма, там была іншая нарматыва наконт гэтага. Вось, але мы ведаем, што у многіх касцёлах старадаўніх ёсць так званыя эпітафіі, прысвечаны розным асобам, якія спрычыніліся да гэтага касцёла. Гэта не азначае, што яны там былі пахаваныя. Да? Але ёсць жа выпадкі, калі былі пахаваны. Так, ёсць выпадкі, і калі вельмі былі шмат. пахаваны. Так, і, напрыклад. Мне, дарэчы, таксама падаецца, што ў кодексе 17 года і ў ранейшых канонах гэта, ну, такая досыць распаўсюджаная справа была. Так. Таму ж у сярэднявеччы вельмі часта фундатараў пры касцёлах хавалі, напрыклад, манахаў хавалі, у іх кляштар дзесь там унізе і так далей. То есть эта справа была так, там, нагадваю, новому кодексу толькі 37 гадоў. Вось, пахаваннямі ёсць намнога больш. Вось. Ну, напэўна, ўсе такія справы рашаюцца з дапамогай курыі, біскупа, ардынарыя месца, вось таму. Ну, магчыма, ёсць надужыванне гэтай нормы, скажу так. Вось я гэта і хацеў пачуць. Мы нікога не хочам крытыкаваць, не дай Бог, але проста, задача была разабрацца, ці можна пахаваць у прынцыпе, таму што, ці ёсць там нейкія ўлоўкі, напрыклад, вось з той жа Магдаленай Радзівіл, ці можна гэта было паформіць юрыдычна як проста перанясенне? Перанясенне, зусім іншая справа, чым пахаванне. А раскажыце, чым адрозніваецца перанясенне ад пахавання? Ну, калі пахаванне, звычайна, мы заўсёды молімся, калі хаваем чалавека, над целам молімся. Да, пасля ўжо, калі там прохі альбо штосьці іншае, то ўжо трошкі іншае. Скажем так, і абрад, і рытуал, па сутнасці, он до конца і не прапісаны. Тут уже, можа, да літургіста больш трэба звяртацца. Гэта літургіста звяртацца. Таму што тут і можна па-рознаму. Я чуў, напрыклад, такое меркаванне ад гэтага гаспадара, што нібыта гаспадар Пікарда, які памёр ужо, калі дзейнічаў кодекс 83 года, ён нібыта пахаваны не ў касцёле, а пад касцёлам, каля касцёла. Груба кажучы, можам сказаць, што, можа быць, калі ёсць трошку надужыванне, то пад іх магчыма знайсці, напэўна, юрыдычную лазейку. Ясна. Значыць, пахаванне гэта, пад пахаваннем маецца на ўвазе менавіта малітва над целам і, што называецца, закладанне цела ў нейкае сталае сховішча для гэтага цела, скажам так. Ясна, дзякую. Цікава. Але я пра гэту норму не ведаў, спадзяюся, нашым слухачам гэта будзе досыць цікава. Так, ёсць такая норма, зноў-такі. Гэта цікава. Дзякую нашаму слухачу за цікавае пытанне. Так, сапраўды цікава. І ў нас вельмі шмат пытанняў наконт адпустаў. І гэта важна, таму што індульгенцыі, канешне, з'яўляюцца вялікай ласкай. Першае пытанне. Ці адпавядае умове атрымання поўнага адпусту ў бягучым годзе чытанне літані да святога Юзефу, ці для адпусту, акрамя чытання гэтай літані, ёсць яшчэ нейкія дадатковыя умовы? Я так разумею, гэта, магчыма, я недобра пытанне зразумеў нашага радыёслухача. Напэўна, гэта звязана з дэкрэтам і вось я тады прачытаю яшчэ некалькі пытанняў наконт адпусту ў год святога Юзефа. Яны тут ідуць адно за адным, магчыма, будзе больш шырокая карціна. Значыць, наш чытач пазначае, што апостальскі адміністратар наш Казімір Велікаселец выдаў дэкрэт аб святкаванні года святога Юзефа. І, значыць, папа Францішак таксама абвясціў год святога Юзефа і даў магчымасць атрымаць адпусты з гэтай нагоды з 8 снежня, гэта, значыць, з пачатку Новага года, па-мойму, ці не? З 8 снежня, так, 21, так. І далей гаспадар пытаецца, чаму нашай архідыяцэзіі такая магчымасць абвешчана толькі з 19 сакавіка? Ці дзейнічаў адпуст з 8 снежня да 19 сакавіка?
І для чаго патрэбны дэкрэт мясцовага біскупа, калі папа ўжо выдаў дэкрэт? Вось пачнем з гэтага. Ну, значит, скажем так, папа выдаў наогул, скажем так, документ про індульгенцыі, папа не выдаваў, яго выдала апостольская пенітэнцыярыя. Трэба ведаць, 8 снежня з'явіўся апостольскі ліст папы Францішка Патрис Корда, які абвяшчае гэты юбілейны год святога Юзефа, і гаворыць, там звяртаючыся на розныя этапы жыцця святога Юзефа, папа заахвочвае да наследавання яго ў розных жыццёвых сітуацыях. Вось такі ліст, он такі даволі доўгі, азнаёміцца з ім, напэўна, варта. Ось, а апостольская пенітэнцыярыя, гэта, нагадаю, спецыяльны трыбунал апостольскай сталіцы, які займаецца справамі адпустаў, справамі сакраментаў споведзі, тайны споведзі, гэтак далей. Яна выдала таксама 8 снежня нормы, якія датычаць адпусту, якія можна атрымаць з нагоды года святога Юзефа. Ось я зараз усе іх не памятаю. Ось там ёсць пабожнае разважанне малітвы Ойча наш, або ўдзел у нейкіх духоўных практыкаваннях. Вось. Толькі што варта заўважыць, што у дэкрэце апостольскай пенітэнцыярыі даволі часта ўжываецца слова якую-небудзь малітву, да? То есть штось даволі шырокае, скажем так, даволі шырокае акрэсленне, што можна зрабіць. Вось, і на месцы мясцовы біскуп, улічваючы мясцовыя традыцыі, можа, скажем так, зрабіць больш канкрэтную, скажем, постанову. Да? Поскольку пенітэнцыярыя робіць шырокую, адкрывае шырокае поле дзейнасці для гэтага, то мясцовы біскуп, скажем так, альбо асоба зраўнаная з ім у праве, як у нас цяпер адміністратар, вось ён можа пастановіць канкрэтныя рэчы. Да? Напрыклад, не нейкую малітву, напрыклад, літанню да святога Юзефа. Да? І, напрыклад, у тых так званых юбілейных касцёлах, якіх у нас цяпер, да? Мінская катедра, Магілёўская, Буцлаў, вось, і 5 касцёлаў святога Юзефа, там таксама мясцовыя пробашчы, напэўна, павінны зрабіць нейкія магчымасці для таго, каб людзі маглі атрымліваць адпусты. Бо адпуст, канешне, чым гэта можа унікальны дакумент Патрис Корда, папы Францішка, таго дэкрэту, якая выдала пенітэнцыярыя, там не ідзе гаворка пра канкрэтныя месцы. Больш таго, там нават сказана так, што ў сувязі з пандэміяй гэта адпусты нават можа атрымаць дома, не выходзячы з дома нікуды, толькі маючы намер там паспавядацца, як будзе магчымасць, гэтак далей. Вось поэтому цяпер гэта, скажем, такой прывязкі да месца ў гэтым юбілейным годзе няма. Вось, і таму вось гэтай святыні, якія вызначаны біскупам, зноў для таго, каб людзі, прыйшоўшы туды, маглі штосьці, то есть выканаць тыя ўмовы, толькі ўжо якія створаны, скажем так, мясцовым пробашчамі. Ясна, але тады пытанне, ну так канкрэтна ён задае, з 8 снежня па 19 сакавіка ён там выконваў некаторыя ўмовы, яго не было адпусту. Было. Просто біскуп Казімір, он дакладніў больш вузка для нашай. Ясна. Адразу ж што не азначае, што нельга выканаць тыя ўмовы, якія былі пастаноўленыя папам. То есть калі якую-небудзь малітву, то не азначае, што літанне да святога Юзефа. Ну, так. Можа быць іншая малітва, таму што ўсё-такі дакумент пенітэнцыярыі, скажем так, мае большую, вышэйшы ранг, чым дакумент нашага адміністратара. Далей ідзе наступнае пытанне. Гэта можна атрымаць адпуст адзін раз ці некалькі разоў на працягу года? Адпуст можа атрымаць кожны дзень на працягу гэтага юбілейнага года. Только один отпуст у дзень. І кожны дзень могуць быць пад рознымі умовамі, бо там і разважанне малітвы, напрыклад, адзін дзень можна за разважанне малітвы Ойча наш, другі дзень там за пабожнае чытанне ружанца ў сям'і, трэці дзень яшчэ за ўдзел, напрыклад, у рэкалекцыі звязанай з святым Юзефам. Ну, это ўжо такое розныя умовы выхадзяць, бо тыя умовы, пра якія гавораць дакументы і папскія, і пенітэнцыярыі, гэта не значыць, што іх абавязкова ўсе трэба. Адну з іх. Адну з умоў выканання. Потым наступнае пытанне. Калі вернік з'яўляецца парафіянінам аднаго з гэтых 10 юбілейных касцёлаў, ён можа атрымаць адпуст сваёй парафіі, або ён павінен рабіць пілігрымку ў іншы юбілейны касцёл? Во-первых, іх не 10, а 8. Я чытаю тое, што даслалі, але дзякую за удакладненне. Можа, я, але так, я туды кажу, Мінская катедра, Магілёўская катедра, Буцлаў і 5 касцёлаў святога Юзефа, то есть таго 8 атрымліваецца. Это Воложин, Крупкі, Гарадзея, Маладзечны, Рубяжевіча. Вось, наколькі памятаю. Вось, гэта, конечно, калі чалавек належыць аднаго з гэтых, скажем, касцёлаў, яму павязло.
Да, то есть он кожны дзень удзельнічаючы ў набажэнствах арганізаваных у гэтых парафіях можа атрымліваць адпустку. Ён не абавязаны пілігрымаваць. Абавязку няма, абавязку пілігрымкі для атрымання адпусту няма. Больш таго, ён можа, нават калі не належыць ні на адной да гэтых парафій, ён так можа ў сваім парафіяльным касцёле кожны дзень атрымліваць адпустку. Выконваючы тыя больш шырокія ўмовы, пра якія кажуць святы Айцец, альбо прыстасоўваючыся да тых магчымасцяў, якія таксама біскуп заахвоціў, каб парафія было выстаўленне, каб было набажэнства да святога Юзефа 19 числа кожнага месяца альбо кожную сераду. Вось, ну, то есть такія набажэнствы, якія ёсць у нашых касцёлах. А вось я задам тады такое пытанне, там яшчэ ёсць пару пытанняў ад чытача, але ад слухача дакладней, але агульнае. Вось глядзіце, тут ёсць адныя ўмовы для атрымання адпустаў. Ёсць універсальныя ўмовы для атрымання адпустаў. Ну, напрыклад, там малітва ў інтэнцыях святога Айца, ў стане свячальнай ласкі, так? Это можа, паправлю трошки, адразу вайду ў слова, гэта неабходныя ўмовы для атрымання адпусту. Да? То есть это той мінімум, без якога нельга атрымаць іншых адпустаў. То есть гэта стан асвячальнай ласкі, непрывязанасць да граху і малітва ў інтэнцыях святога Айца, сакраментальнай споведзі камуніі, як мы говорим. Тут таксама. Так, ясна, гэта абавязкова мінімум. Але, ну, напрыклад, там, не ведаю, спявалі вы пасля імшы пабожны гімн Тэдэум, я не памятаю, там же, по-моему, в принципе, за любое публічнае спяванне ёсць, так? Ну, ці толькі ў канцы года? Не, за Тэдэум ёсць адпусткі 31 снежня. Ладно, я ўжо забыўся так добра на адпусты, бо, ну, калі шчыра, карыстаюся імі досыць рэдка, магчыма, гэта маё асабістае духоўнае ўпушчэнне, але вось ёсць адзін комплекс умоў для адпустаў і другі. Ці можна ў адзін дзень атрымаць два адпусты на адной імшы? Не. Ёсць дакументы, які гавораць толькі адзін адпуст у дзень. Па розных прычынах можна. Нават калі наведаў 4 імшы, толькі адзін. Адзін адпуст у дзень. Ясна, ясна. Наступнае пытанне задае наш паважаны слухач. Так, гэта мы адказалі, што кожны дзень можна атрымаць. Так, пра літанню мы адказалі. Вы закранулі, што ўмовы ёсць і шырокія святога Айца і акрэслены біскупам Казімірам. Далей пытанне. Ці адпавядае ўмове атрымання поўнага адпусту чытанне 5 таямніц ружанца падчас прагулкі ці ў дарозе? Ну, там, наколькі я памятаю, гаворка ідзе менавіта па чытанні ружанца ў сям'і або між заручанымі. Да, то есть, калі, напрыклад, ўсёй сям'ёй ружань чытаем на прагулцы, можа і можна. Ясна. Але калі адзін ідзеш у лесе, то пад гэту канкрэтна не падыходзіць. І два пытанні наконт сям'і. Адно ад слухача, другое ад мяне. Ад слухача. Калі мужчына і жанчына жывуць разам без шлюбу, але без сексуальных адносін, напрыклад, людзі сталага ўзросту, ці проста добра ўстрымліваюцца, ці могуць яны прыступаць да камуніі? Калі яны жывуць без сексуальных адносін, то могуць прыступаць да святога. Гэта вельмі важнае пытанне, таму што, ну, як вы кананіст, вы павінны ведаць, а так я чуў у штодзённым жыцці ад розных святароў розныя меркаванні. Адныя кажуць, што, в прынцыпе, грэх, ну, як гэта называецца, конкубінат гэта звычайна са святарамі. Грэх сужыцельства, скажем так, незаконнага. Чаму не толькі святарам? Конкубінат? Ну, конкубінат, значыць, гэта фактычна. Так, сужыцельства без шлюбу. Сужыцельства проста гучыць так па-савецку, таму лепей гучыць конкубінат. Слухачы разумелі, што па сутнасці адно і тое. Гэта адно і тое ж, так. Сексуальныя адносіны без шлюбу. Так, сексуальныя ўсё ж такі. Это вельмі важна, што ад некаторых святароў я чуў, што проста сужыцельства мужчыны і жанчыны нават без сексуальных адносін, гэта ўсё адно грэх. І там ужо потым пачынаюцца дзесяткі тэорый. Адныя дзеляць, кажуць, што можна жыць як у інтэрнаце, калі розныя пакоі, другія кажуць, калі розныя ложкі, трэція кажуць, можна нават спаць у адным ложку без сексуальных стасункаў. Прасвятліце нам. І гэта важнае пытанне, можа быць, для маладых людзей, бо я зараз растлумачу. Некаторыя маладыя людзі, у тым ліку каталікі, яны вельмі баяцца, ну, прабачце за грубасць, выйсці замуж за чалавека, з якім зразумееш праз нейкі час, што пабрацца шлюбам дакладней, што не зможаш з ім жыць разам. І паколькі мы каталікі, у нас няма опцыі паспрабаваць другі раз развесціся, што Бог злучыў, то чалавек не разлучае. І некаторыя людзі могуць, напрыклад, устрымлівацца, ну, я не ведаю, наколькі там ва ўсіх добра гэта атрымліваецца, але дапусцім, што гэта тэарэтычна магчыма пры добрым узроўні духоўнага жыцця, і хочуць паспрабаваць нейкія такія формы пражывання пад адным дахам без сексуальнага жыцця. Касцёл дазваляе такое, забараняе? Ясна справа, што касцёл да гэтага не заахвочвае, гэта само сабой, ну, па зразумелых прычынах, што ўсё гэта вельмі хутка можа скаціцца якраз у канкубінат паўнавартасны. Але вось чыста кананічна за гэта спавядацца не трэба.
трэба. Так. Чыста кананічна, я зноў-такі адкажу на это пытанне чыста кананічна, бо гэта ўсё ж такі больш пытанне маральнай тэалогіі, чым кананічнае. Вось. Напэўна, першае, што гаворка заўсёды справа далікатная, вельмі далікатная. І наогул, калі гаворка ідзе пра людзей маладых, да гэта зусім не заахвочвае касцёл. Так. Іншая справа, калі людзі старэйшыя, да? Бабулька, дзядулька, у аднаго пенсія, другая пенсія, там у аднаго хата ў вёсцы, у другого хата ў вёсцы, дзве хаты не тапіцца, шліся разам пажыць. Это зусім іншая справа. Усё-такі людзі маладыя, так жывучы пад адным дахам, понятно, што ніхто правяраць не будзе, вось, ну, але касцёл вельмі да этого не заахвочвае. Бо гэта сітуацыя, якая стварае рызыкі. Так, стварае пэўныя рызыкі, больш таго. Усё ж такі, ну, касцёл заўсёды ёсць такая магчымасць, напрыклад, нават можна для, скажем так, понятно, калі это вялікі горад, калі парафія ананімная, то ну, больш-менш ніхто пра гэта не будзе ведаць. У маленькіх парафіях можа быць сітуацыя, калі ведаю, што мужчына з жанчынай жывуць разам, вось шлюбу няма, вось прыступаюць да святых сакраментаў. Хаця гэта не забаронена. Хаця гэта не забаронена, но яны жывуць разам. Понятно, што яны могуць прыйсці да пробашу скласці адпаведнае там сведчанне, што мы будзем устрымлівацца гэтак далей з Божай дапамогай. Но толькі як нас вучыў прафесар, калі менш чым 60 гадоў там ці 70, не баўцеся ў гэта. Бо гэта вельмі справа далікатная. Гэта справа часта бывае так, што жанчына на гэта гатова, мужчына не гатоў. І справы, я ведаю, многія даходзяць да разводаў, да скандалаў. Ось, таму што эта справа вельмі моцна, ўсё-такі людзі разам жывуць, ствараючы сям'ю для таго, каб таксама мець сексуальныя адносіны, каб на пракрэацыю гэтак далей. Ось. Таму нават больш таго, можа, трошкі можа ў жарт зайду, не жарт, калі хлопец з дзяўчынай жывуць разам там ці ў адным памяшканні, ці ў адным пакоі, уже не ведаю, і калі ў іх нічога не ўзнікае ніякіх, скажем так, жаданняў, то ці ўсё нармальна. Таксама пытанне. Ну, гэта ўжо больш медыцынскае. Таксама, ось таму касцёл просто да этой справы не заахвочвае. Ўсё ж такі нармальная сітуацыя, нават перад шлюбам, да, можна сустракацца, понятна, і пазнаваць адно аднаго, толькі без сумеснага пражывання. Ясна. Хаця, ну, понятна, сітуацыі розныя могуць здарыцца, могуць быць, калі ў розных пакоях людзі жывуць, ну, і кажуць, што ім удаецца, ну, не маем падставы ім не верыць таксама. Ну, можа быць, святыя людзі, хто ж іх ведае? Ну, всякае можа быць. Не, мы не адмаўляем таго, што гэта магчыма. Тут такая сітуацыя, і наш слухач задаў пытанне, бо гэта часта бывае. Так, так. Ну, я так думаю, мне так падаецца, сыходзячы з майго, скажам так, атачэння, што я бачыў у жыцці сваім, то гэта досыць часта з'яў у нашы часы. І найбольш можа памылка, і сярод хрысціян з'яўляецца тое, такая памылка, што ўсе так робяць, да? Усе так жывуць, таму і нам можна. Далёка не ўсе. Ясна. Я знаю даволі многа сужэнств, ужо цяпер сужэнства, якія сапраўды стараліся, устрымліваліся да сужэнства, не мелі адносінаў сексуальных паміж сабой. Значыць, робім рэзюмэ. З пункту гледжання юрыдычнага. Фармальна пражыванне у... Ну, давайте так. Грубо кажучы, пражыванне ў адным памяшканні, вось так, скажам, не канкрэтызуючы там колькі ложкаў, дзе яны стаяць, такое пражыванне сямейнага тыпу без сексуальных зносін не з'яўляецца грахом. Але касцёл гэта не вітае, таму што гэта стварае такую атмасферу павышанай рызыкі. Павышанай рызыкі, но ўсё-такі можа быць і публічнае, потом можа быць скандал. Могуць быць нюансы з публічнымі скандаламі на якіх-небудзь маленькіх парафіях, бо не будзе нейкі чалавек, які вельмі абураны тым фактам, што гэтыя людзі прымаюць камунію. Можа быць, ён не захоча слухаць лекцыю пробашча па кананічным праве з гэтай нагоды. Таму што я чуў, я ведаю нават, я не буду ніякім чынам канкрэтызаваць гэтых людзей, я ведаю людзей, у іх была такая жыццёвая сітуацыя, што дзяўчыне прыйшлося жыць з хлопцам разам. І яны не мелі ніякіх стасункаў абсалютна. Там проста не было дзе жыць людзям. Я сам ведаю такую сітуацыю на сённяшні дзень. І іх пробаш узяў з іх такую паперу. Яны яму пісьмова паабяцалі, што не будуць мець... Хаця яны нават не сустракаліся адно з адным, проста жыццё кінула ў адну кватэру, груба кажучы. Так, можа, лягчэй. А пробаш меў права патрабаваць такога? Ну, кажу, ёсць такая, скажем так, у пастаральнай тэалогіі, ёсць такая магчымасць, што калі людзі, калі хочуць прыступаць да святых сакраментаў,
парламентаў ідуць перад тлобушчамі падпісваць такое забавязательства. Но яшчэ раз паўтаруся, это вельмі, затым трэба быць асцярожным. Асабліва, калі это людзі маладыя. Так, у сувязі з разважаннем гэтага узнікае другое пытанне. Часта навяртанне бывае, як у апостала Паўла, у такім досыць свядомым узросце. Уявім сітуацыю. Жыве хлопец з дзяўчынай у граху, у блудзе, у канкубінаце, паўнавартасна. І тут хтосьці з іх навярнуўся. І другі чалавек, добра, калі таксама навярнуўся, або, можа быць, адразу быў веруючым. Але прынамсі возьмем сітуацыю, калі ён вельмі любіць іншага чалавека і не мае нічога супраць яго рэлігійнага навяртання. Гэтыя людзі, значыць, яны не хадзілі да камуніі, бо проста былі непрактыкуючыя каталікі, а цяпер у іх з'яўляецца жаданне. Яны робяць акт споведзі, праходзяць дакладней праз сакрамент споведзі, калі яны там каталікі, усе умовы выконваюцца, ясная справа, так, ахрышчаны, ўсё такое. І хочуць, напрыклад, пабрацца шлюбам. Сітуацыя можа быць таксама больш пастаральная. Вось ім адпушчаныя гэтыя грахі, і тэарэтычна яны могуць прымаць камунію, бо яны могуць узяць заручыны, рыхтавацца да шлюбу, але яны павінны спыніць усе сексуальныя стасункі, ясная справа, да афіцыйнага шлюбу. Але, груба кажучы, ён-то і выганяць з хаты хутчэй за ўсё не будзе, ці яна яго? Гэта зноў-такі справа пастаральная, якія магчымасці ёсць. То, што сказалі спачатку, калі оба былі неверуючы, наколькі неверуючы. Былі ахрышчаны, не былі ахрышчаны. То есть таксама тут справа. Калі яны шлюб могуць узяць, калі яны там жывуць разам, то могуць, па сутнасці, вельмі хутка гэта зрабіць. Бо это ўсё працэс, які вы пісалі, это працэс не аднаго дня. Это заўсёды нейкі час атрывае, таксама навяртанні прыходзяць за адзін дзень. Гэта ўсё трэба вельмі з вялікай асцярожнасцю, далікатнасцю падыходзіць. Бо можа, так скажам, кананічна і юрыдычна ўсё лёгка выглядае. Пашлі паспавядаліся, ўсё, цяпер жывём без граху, да шлюбу, вось і ўсё. Або да наступнага граху. Або наступнага граху. І нават тут яшчэ ёсць шмат нюансаў, уже маралісты, можа, будуць тлумачыць, да наступнага граху можам не жыць пад адной крышай, сустракацца раз на нейкі час і да граху даходзіць таксама. Конечно. Все, и поэтому тут, кажу, это больше до моралистов питание. С пункту гледжання кананічнага, да? Грахи отпущены, у граху постановили не жить, сапраўды шчыра постановили. Так, и шчыра постановили. Вось, с пункту гледжання касцёла нема права, нема перашкоды да споведзі. А іх гэта ж, дарэчы, не перашкода да шлюбу. Не. Сумеснае пражыванне перад шлюбам? Да шлюбу не абсолютно перашкода. Просто мне ж прыснілася некалькі дзён таму, што сумеснае пражыванне да шлюбу гэта перашкода. Напэўна, гэта перашкода да святарства, так? Не. Нічога. Сам канкубінат не з'яўляецца перашкодай, дзякуй Богу, ні да святарства, ні да сужэнства. Я мог гэта паблытаць чымсьці, што мы абмяркоўвалі падобным, дзе фігуруе сумеснае пражыванне і перашкода да святарства. Няма такога ў нас у праве? Не. Ладно. Подумаю, абсолютно. Может быть, было это з візантыйскім, не ведаю. Цяжка сказаць. Гэта матэрыя граху, да, гэта грэх цяжкі, гэтак далей. Вось, калі это асоба духоўная, напрыклад, ці асоба звязаная шлюбам, яшчэ скажам, цяжка, больш цяжэйшы, менш цяжэйшы. Гэта перашкода, я маю на увазе, для таго, каб стаць святаром, калі ты хлопец і хочаш пайсці ў семінарыю. І што з'яўляецца перашкодай? Сумеснае пражыванне з дзяўчынай у канкубінаце. Падчас семінарыі, напэўна? Не, перад семінарыяй. Святаром жа не можа стаць чалавек, які, напрыклад, асістуе аборт, ці здзейсніў наўмыснае забойства, ці знесціў цялеснае пашкоджанне. Але нічога пра... Сумеснае пражыванне нічога няма. Окей. Падчас. Понятно, што у чалавека ўсё ў жыцці можа было, скажем так, ужо падчас споведзі, нават скажем так, нават калі падчас фармацыі семінарыйнай грашыць такім чынам, гэта зноў матэрыял споведзі. Ясна. Калі гэта не такія злачынствы, пра якія будзем казаць, скажем так, у нашай 6 кнізе. Скажем так, груба, звычайнае сужыцельства, гэта не з'яўляецца перашкодай. Ясна. Дзякую. Окей, разабраліся з гэтым. У прынцыпе, адказ быў вычарпальны, што і можна, і нельга, і карціна агульная такая, якая ёсць. Але паўторюсь, што это вельмі справа далікатная, вельмі далікатная справа. Вось найлепш да гэта не даводзіць. Ясная справа. І, спадзяюся, усе пачулі гэты галоўны, як пісаў апостал
Павел дакладна не памятаю, то вы уже як ксёндз прафесійны працытуеце, скажем так, як там Усё магу, толькі не ўсё Не ўсё мне добра. Не ўсё мне добра, так. Вось гэта якраз той выпадак, калі тэарэтычна можна, альбо не ўсё добра. Як кажа адзін мой добры знаёмы, нідзе ва агульных водзінах да рымскага імшала не напісана, што нельга выехаць на ровары на сярэдзіну алтара падчас імшы. Але ясна справа, ніхто адэкватна гэтага рабіць не будзе. Вось тут тое ж самае, але ну чыста так мы ж не ведаем, якая сітуацыя можа быць у по-рознаму жыццё, таму мы на пытанне адказалі. І ў мяне такое пытанне ўзнікла, калі тут быў прыклад старых асоб, якія пражываюць разам. Я тут прыгадаў, што шлюб мы можам браць столькі разоў, колькі магчыма, калі памёр адзін з сужонкаў. Так скажу, груба кажучы. Тэарэтычна гэта рэдка, калі бывае больш за 2-3 разы, але вось так яно працуе. І вось старыя людзі вырашылі, у якіх у абодвух памерлі іх першыя сужонкі, вырашылі, я не ведаю з якіх прычын, але ўзяць шлюб. У шлюба ёсць жа такое паняцце, як дапоўнены недапоўнены шлюб. Яны не могуць дапоўніць свой шлюб з медыцынскіх прычын, скажем так. Ці сапраўдны іх шлюб? Па-першае, тут трэба разлучыць ці могуць яны яго ўзяць таксама, калі імпатэнцыя з'яўляецца перашкодай? Тут трэба только пытанне, уже як лекар можа больш будзе ведаць, это у старэйшага чалавека імпатэнцыя, ці это якісь по-другому называецца. Бо тут калі перашкода з'яўляецца імпатэнцыя, так званая імпатэнцыя коагунді, не то імпатэнцыя сталая, трывалая, гэтак далей. Наконт старэйшага чалавека я не лекар. Я не ведаю, наколькі у яго, скажем так, ягоны стан можна назваць імпатэнцыяй. Уявім, што можна назваць поўнай імпатэнцыяй. Калі можна назваць поўнай імпатэнцыяй, шлюб да шлюбу не здольны. То есть ён проста могуць жыць, прымаць святую камунію, прыступаць да сакраменту. Але, дарэчы, якраз ваш адказ на пытанне, ён якраз і пролівае святло на папярэдняе пытанне, што можна так груба сказаць, што істотнай часткай шлюбу з'яўляецца сексуальнае жыццё. Конечно. Для гэтага ёсць, потому што мэта сужэнства узаемнае дабро сужонкаў і нараджэнне выхавання дзяцей. То есть сужэнскі акт з'яўляецца, скажем, інтэгральнай часткай сужэнскага жыцця, і калі яго не можа быць, то не можа быць сужэнства. Ці чулі вы пра такія выпадкі вы ж все ж таки не толькі тэарэтык, але і практык, пробашч, колькі гадоў уже пастырскай працы. Ці чулі вы калі-небудзь пра такія выпадкі, калі даводзілася адмаўляць пажылым людзям у шлюбе з гэтай прычыны, напрыклад? Скажу адразу, не чуў. Ведаю, што шлюбу такіх удзялялася, сам некалькі удзяляў такіх шлюбаў, калі людзям далёка за 60 было. Вось, гэтае пытанне неяк так не ўзнікала. Але ў пратаколах яны ж адказваюць. У пратаколах яны ёсць, кажуць, што імпатэнцыі няма, як я праверу. Ясна, што вы не абавязаны іх інспектаваць. Гэта досыць цікава. Дзякую, ксёндз Дмітрый. На сёння гэта все пытанні, і трэба сказаць, што як бы у нас тут засталося 10 хвілін. Можем трошки пачаць, прашу. Давайте пачнем трошку. І так, нашы касцёльныя цудоўныя пакаранні. Апошнім разам мы разважалі, па-мому, пра тое, хто падлягае, хто не падлягае, калі пабольшваецца, калі змягчаецца, калі пабольшваецца. А калі пабольшваецца, мы казалі? Так, казалі таксама. Вось, і цяпер перад да канкрэтных відаў пакаранняў, пакаранні іншыя пакаральныя сродкі, тое, што ўжо узгадаваў, можа, на пачатку разважання над 6-й кнігай, першае – это цэнзуры. Тут ёсць два віды пакаранняў. Першае – цэнзуры, або пакаранні выпраўленчыя, іх можна называць. То есть, да чаго яны пакліканы для таго, каб чалавек выправіўся. То есть, каб ён асазнаў сваю грахоўнасць, каб ён асазнаў сваё злачынства, якое ён зрабіў. Вось, і нейкім чынам тады выправіўшыся, папрасіў, гэта пакаранне, скажем так, будзе з яго знята. А адразу такое практычнае пытанне задам. Можа быць звязанае трошку. Хаця троху наперад будзем забягаць, але яно будзе трапнае ў кантэксце навін, якія даходзяць да нас з каталіцкага свету. Якраз пра гэта ўжо ўсе пісалі. Католік Бай і некаторыя свецкія сайты. І там выказваліся ўсе, нават Элтон Джон выказваўся, што кангрэгацыя дактрыны веры або веравучэння у чарговы раз сказала, што хлопцы, мы разумеем все вашыя сучасныя тренды, але не можа быць шлюбу паміж гомасексуалістамі, прабачце. Там не было такой адказу.
там был адказ на пытанне, няма благаслаўлення. Так, гэта... Няма благаслаўлення для двух асобаў аднолькавага пола. Так, тут я адразу скажу, што гэта ёсць такі альтэрнатыўны спосаб як бы прыйсці да высновы, што окей, шлюб можа быць толькі паміж жанчынай і мужчынай, але прыхільнікі ЛГБТ руху, яны, якія захоўваюць нейкую прыязнасць да каталіцкай веры, то есть іншай ступені, яны спрабавалі некалькі разоў, і вось гэта была чарговая спроба выдумаць так званае благаслаўленне, што гэта будзе не шлюб, але некая, ну, як сакраменталія, напэўна. Не, так, напэўна, сакраменталія. Так. І пра гэта ў гэтым адказе ёсць кангрэгацыя, таму што годнасць сакраменталія і так довольно высокая, да, то есть сакраменталия, да, это благословление, мы благословляем, перепрошаю, яйку великую субботу, благословляем машины, там на Святого Крыштафа, и благословляем овес, благословляем вино. Чему нам нельзя благословить двух мужчин? Ну, потому что нельзя благословить на грех. О, да, то все-таки мы благословляем, и этот адказ вельмі цікавы яго пачытаць, сапраўды, ён вельмі цікавы, яны пишут, что мы благословляем тое, что Богом створано, як доброе. Да, то есть благословляем машины того, как, скажем так, люди ездили, да, хотя машины Богом не створаны, але молитвы благословления, то есть то, что плен працы человечего розуму, гэтак далей, да, благословляем, не ведаю, что те самые яйки великую субботу, да, их символ нового життя, благословляем какие иншие продукты, благословляем там зерни, благословляем, еще можем благословить по сутности, то, что, скажем так, умещается в огульный план Божьего створения, да, то есть створение, благословление человека. Альбо можа выкарыстоўвацца для добрых спраў. Так, напрыклад, можна ж благасловіць мікраскоп, напрыклад. Ну, чаму не? Можа благословіць. Калі ён выкарыстоўваецца ў медыцыне. Так. У патолагаанатама. Па-мому, можна. Чаму, конечно. Благословіце мне мікраскоп як-небудзь. Ось, да? А зусім іншая справа, калі гэта благословленне адбываецца, ну, не згодна з мэтай стварыцеля. Да? То есть понятно, что пан Бог не стварыў двух мужчын для того, каб яны стварылі сям'ю, каб яны жылі разам, бо сужыццё іх разам это грэх. Больш што грэх мы ведаем, які кліча помсці да неба, так званы грэх садомскі. Вось таму вось і там у гэтым адказе ёсць іншая справа, калі просто чалавек з такімі схільнасцямі прыходзіць і просіць благаслаўлення, і ён будзе старацца жыць па-божаму. Не, ну але ён просіць іншага благаслаўлення. Так. Ён просіць Гэта вельмі важна, таму што але это трэба адрозніваць. Так я ўжо чуў, што пачаліся інсінуацыі, што можна прыйсці паасобку двум партнёрам, атрымаць благаслаўленне і думаць, што, прабачце, гэта ўсё паблагаслаўлена. Гэта не так. Абсалютна не так. Думаць можна ўсё што угодна. Чалавек істота такая, што дадумаеце, там чаго няма. Но калі да святара прыходзіць чалавек, просіць паблагаслаўлення, і ну ўсё-такі сакраменталія таксама дзейнічае, калі я прашу благаслаўлення на праведнае жыццё. Да, чалавек можа мае схільнасці, можа з імі змагаецца, стараецца штось, там жыве ў чысціні, гэтак далей. На гэту дарогу касцёл натуральна благаславіць чалавека. Ну, калі па аднаму прыйдуць, а не маюць замеру жыць у чысціні, пытанне, хто каго падмануў. Ну, так. Ну, вось поэтому... І дарэчы, наконт сакраменталей. Нашы браты, ну, якія, на жаль, зараз з намі не ў еднасці, але ўпэўнены мы з імі з'яднаемся калі-небудзь, праваслаўныя. Значыць, яны любяць благаслаўляць, ну, не тое, што яны любяць, проста гэта заўсёды трапляе ў прэсу. Яны благаслаўляюць вельмі часта зброю. Ці можна, а нават я чуў выпадак, калі нашы адзінаверцы аднаго з намі абраду, значыць, рыма-каталікі, адной з дыяцэзій Беларусі, благаслаўлялі там некалькі гадоў таму аўтамабілі міліцыі. Ну, таксама такое пытанне, ў прынцыпе, ці можна, бо, в прынцыпе, аўтамабілі міліцыі павінны выкарыстоўвацца тэарэтычна дзеля аховы парадку і дабрабыту людзей, а зброя можа як бы тэарэтычна выкарыстоўвацца для абароны ад ворага, таксама як бы для дабрабыту. Ну, як, ці прапісана дзесьці гэта? Не прапісана. Не так скажу, ці ёсць у гэтым, як яны, у агендзе благаслаўлення чагось? У агендзе ёсць такая рэч, благаслаўленне ад омня. Ад омні, благословення ўсяго, розных прадметаў. Туды можна мікраскоп. І туды можна ўсё што угодна падсунуць, да? Вось, понятно, што трэба з гэтымі рэчамі быць вельмі асцярожнымі, да? Натуральна, калі это зброя, напрыклад, нашага войска, то
мы верым усё ж такі, што наша войска не будзе наступаць кагосьці, толькі як трэба, то будзе абараняць нас. І ў паліцыю мы верым І таксама ў міліцыю мы верым, што яна будзе на гэтых машынах абараняць сваіх грамадзян. Мы ў гэта верым. А калі так адбудзецца, што войска або паліцыя будуць рабіць штосьці іншае не скажем так адпаведнасці з Божым планам, то гэта як бы ўжо іх асабістая маральная віна. Асабістая маральная пан Бог там параіцца. Ясна, цікава. А вось калі наконт гомасексуалаў, калі хтосьці з святароў, не будзем канкрэтызаваць некаторыя цэнтральнаеўрапейскія заходнія краіны, дзе гэтага вельмі хацелі б некаторыя людзі, але калі хтосьці вось паспрабуе праігнараваць гэта пастанову кангрэгацыі дактрыны веры і будзе рабіць, я нават не ведаю, як гэта назваць. Вось давайте вызначымся, як гэта назваць. Ён возьме двух асоб з гомасексуальнымі схільнасцямі. Што гэта будзе? Імітацыя шлюбу або Ну, напэўна, гэта то есть саюз двух мужчын шлюбам сам не з'яўляецца. То бок немагчыма імітаваць. Немагчыма імітаваць, то есть можа быць так званая імітацыя або сімуляцыя, ну але сімуляцыя таксама, бо няма па сутнасці, бо мы калі будзем казаць пра злачынства, напрыклад, наконт эўхарысты, да, то есть святар можа сімуляваць цэлебрацыю эўхарысты, напрыклад, калі няма хлебу, напрыклад. Няма хлеба, да, альбо святар можа сімуляваць споведь, да, калі, напрыклад, не мае дазволу на споведь. Але светскі чалавек, які не мае нават сакраментальнай улады цэлебраваць, ён не можа нават сімуляваць. Ён імітуе тады. То есть імітацыя атрымоўваецца. Бо я сімулірую, калі я магу, але гэта не раблю па нейкіх прычынах. А імітацыя, калі альбо спроба, калі я нават гэта не магу зрабіць. Калі вы прыйшлі да алтара і пачыналі, узялі той самы хлеб і віно, пачалі казаць сакраментальную формулу, то есть гэта справа злачынства. Гэтае злачынства ёсць в этом дэкрэце Бенедыкта XVI, про які я ўжо узгадываў, деликтибус гравіора, або моту проприо сакраментарум сантитатис тутелем, про яго будзем казаць. Вось, справы сужэнства няма ў гэтых, толькі ёсць выказванне зноў-такі кангрэгацыі, і яшчэ дакумент Бенедыкта з 2008 года, ну там ад падрыхтоўцы да святарства там было больш, канешне, што з такімі схільнасцямі людзей не трэба удзеляць сакраменту пасвячэння. Вось. Ну, але тут нават не будзе, у любым выпадку, напэўна, это будзе для святара злачынства, якое павінна. Але яно нават, я яго не вядома, як назваць, бо нават каб гэта сімуляваць ці імітаваць, павінны быць мужчыны і жанчыны. Так. Ну, але сакрамент. А это уже ад біскупа будзе залежаць, таму што это ў кодексе не прапісана, поэтому это уже будзе залежаць ад біскупа. Ясна. І ці можна за такое накладаць якраз тое, што мы пачалі абмяркоўваць, але ўсё ж такі не пачалі, бо я задаў пытанне. Ці можна за такое накладаць цэнзуру? Цэнзура можа такое накладаць. Хутчэй за ўсё будзе цэнзура. Усяго толькі цэнзура? За гэта будзе цэнзура, хутчэй за ўсё. Ну, бо за гэта чалавек можа выправіцца, можа сказаць, ну, перапрашаю, не падумаў, там, ці штосьці, добрую аферу складзе, ці штосьці яшчэ. І рэальна можна так апраўдацца? Ну, я ведаю. Не, ну, калі быць шчырым, то... Ну, адкуль я ведаю, усякае можа быць. Ясна. Я чуў, напрыканцы перадачы раскажу такую кароткую гісторыю, як гэта ў нашых братоў праваслаўных у Расіі адзін раз адбылося. Ну, гэта такая папулярная між праваслаўных легенда, я не ведаю, ці праўдзівая яна, але нібыта нейкі святар атрымаў вельмі вялікую ахвяру і здзейсніў нешта падобнае. Людзі кажуць, што пасля гэтага, значыць, тэрыторыю храма абгарадзілі высачэзным плотам, спалілі храм, вынесіўшы адтуль цела Хрыста ўсе іконы сакраменталіі. Чалавека гэтага назаўсёды пазбавілі права служыць, а пабудавалі храм на іншым канцы горада ці вёскі з такім жа тытулам. І гэта легенда ў поўным выкладанні сведчыць пра тое, што нават тэрыторыя старога храма гэтым плотам была агарожана намертва, каб туды нават ніхто не ўвайшоў. Не ведаю, ці палілі яны там зямлю з агнямётаў, але гэта сведчыць аб тым, што ў прынцыпе я трошку здзіўлены, што ў нас усяго толькі, ну не тое, што ўсяго толькі, тут я разумею, біскуп можа выбраць любое пакаранне, але што можа быць дастаткова цэнзуры, так, бо гэта асобна не прапісана. Не прапісана. Супер. Дзякую шчыра, ксёндз Дмітрый, за такія адказы з абмеркаваннем актуальных навін таксама. Добра, што кангрэгацыя, ну як добра, як магла інакш зрабіць кангрэгацыя дактрыны веры, праўда? Ну, конечно. Вось, і так будзе заўсёды. Спадзяемся і будзем верыць у гэта, бо брамы пякельныя не перамогуць яго. І сёння спяваем так у нашай дыяцэзі. Так. Бо ў нашай дыяцэзі свята гадавіна пасвячэння катэдральнага касцёла. Так. А капітул будзе?
у нас? Не будзе. Цяпер эпідэмія капітул не збірае. Спадзяемся, што калі эпідэмія скончыцца, мы зможам атрымліваць асалоду ад нешпараў, якія спяваюць капітул у поўным складзе. Значыць, наступным разам, калі не будзе шмат пытанняў, бо іх нас назбіралася за 2 тыдні, мы будзем казаць якраз пра цэнзуры. Дзякую шчыра вам, паважаныя радыёслухачы, ютуб-гледачы, за тое, што дасылаеце пытанні, слухаеце і глядзіце нас. Значыць, віншуем вас, калі вы жывеце ў Мінска-Магілёўскай дыяцэзе, са святам. З Богам. З Богам.